знайшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати у дом, розкажи нам знову щось. А знову є історію, вачу зазяє здів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабьор, а поведі. Гэта так мило з вашага боку, дзякуй. Няма за што, гэта ж была наша ідэя. Але мы не можам знайсці месца, каб схаваць гэтыя парасоны. Альбо гэтыя коўдры. А яшчэ мы знайшлі гэтую скрынку ў задняй частцы шафы, але яна зачыненая. Можа, там любоўныя лісты? Альбо скарбы? А, мая скрынка. Я пра яе забыў. Гэта свайго роду куфар са скарбамі. А можна глянуць, што ўнутры? Чаму не? Але спярша трэба знайсці ключ. Пакуль жа дазвольце мне распавесці гісторыю пра іншую скрынку, ўладальніцай якой была адна мышка. Называецца яна «Скрынка скарбаў». Просто не ведаю, што рабіць. Ты не забыла, что сегодня неделя. Трусиха запросила нас на горбату. Нельга спозниться. Заходи, горбатка чекает. Вы не покрыдитесь. Я пойду. Ведомо, дорогая, иди погуляй. Пора додому, Місті. Серебная монета, фарфоровая брошка, кишенный нож, сонячные окуляры. И это еще не все. Раз некалькі дзён спадарыня мыш з жахам пачула. Мой бранзалет! Мой бранзалет! Яго ўкралі! Місці, чаго ты галосіш? Я не магу знайсці бранзалет, пэўна, яго ўкралі! Немагчыма. Я дапамагу табе пашукаць, мы яго знайдзем. У гэтым доме няма злодзеяў. Я не магу ўявіць, каб яго нехта забраў. Не турбуйся, заўтра яна будзе табе новы. Не аплач, мілая, ўсё ў парадку. На наступны дзень мыш узяла дачку ў краму, каб выбраць новы бранзалет. Вазьмі той, які табе найбольш падабаецца, Місці. Гэта быў бабулін бранзалет, яна аддала мне яго. Нішто яго не заменіць. Не аплач, Місці, я ўпэўнена, што неўзабаве твой бранзалет знойдзецца. Які сумны твар. Мне таксама сумна. А некалі я згубіла мае ўлюбёныя каралі. Місці думае, што нехта скраў яе бранзалет, яе ўлюбёны. Часам рэчы знікаюць, потым з'яўляюцца тады, калі мы менш за ўсё гэтага чакаем. Спадзяюся вас пабачыць у нядзелі за гарбатай. У нядзелю трусіха з радасцю пераканалася, што яна мела рацыю. Пасля адыходу Місці і яе маці, яна знайшла згубленыя каралі, якія ляжалі ў куфры. Не магу паверыць! Моя улюбленная фарфоровая брошка, якую я давно сгубила, была у меня у кишени. Я думал, что мой складный нож пропал на завсё, далее я знайшёл его у моим заплечнику. Моя срабная монета, она была у моей шафе, я знайшла ее там сегодня раницей. Місці бачила, як радовались ее сябры, якія знайшли свои скарбы. Ее усмешка сведчила про то, накольки она была счастливая за их. Иду заклад, что спадар крут будет скакать от радости, коли он ставит свои окуляры.
Праз месяц Місті знайшла свой улюбёный бранзалет, який ёй дала бабуля. Мама, мама! Мой бранзалет лежа увесь гэты час под шафой! Вось бачыш, я казала табе, што ў гэтым доме няма злодзеў. І ніколі не будзе. У гэтым доме няма злодзеў. Тата Бабер, неужели Місті была злодеем? Так, бо яна сказала, что окуляры карали, да и все иншие речи были яе скарбом. Яе не задовольняли речи, якія ей давали батьки, тому яна крала. Правда, урэшце яна зразумела, что гэта дрэнна, и все отдала. Малайчына, а теперь дозволишь нам зірнуць, что ты зачинил свою скрыню скарбов? Что вы зробите, коли знойдете тут сгубленные речи? Ты б такого николи не зробил, тата Бабер. Не, николи! Ни за что! Я сподяюсь, он его знайде. Эй, посунься! Бастер, я целую раницу рамонтовал гэтую рэч. Калі ласка, паспрабуй нічога не ламаць. Прабач, тата Бабер, і асцярожна. Але ты ведаеш, што гэта ён пачаў штурхацца. Я ведаў, што ты скажаш, што гэта мая віна. Хлопцы, супакойцеся. Як тата Бабер знайдзе ключ, калі вы ўвесь час б'яцеся? Добра сказана, Бітці. Дарэчы, вось і ён. Ура! Зазірнем. Кто б мог подумать? Я забыл, что это было тут. Что это? А? Сборник оповеданий. Это Бабер, я не наумысно, мне вельми прыкро. Теперь это не мое значение. Ты кажешь мне, что тебе сподобалась эта лямпа? Жудасно. Это был просто... Просто хлам. Давайте поглядим гэты альбом. Ничего себе, а кто гэты хлопец? Здагадайся. Гэта ты, тата Бабёр? Так, гэта я, калі быў у твоим узросте. Ты тут сапраўдны свавольнік. Вы раскрылі мяне. Мае бацькі казалі, што я быў той яшчэ неслух вельмі ўпарты. Больш, чым мы? Аднак менш, чым Мар'ета. А хто такая Мар'ета? Гэта вельмі ўпартая і патрабавальная дзяўчо з гісторыі, якую я вам распавяду. Паслухайце. Я назвал гэтую гісторыю «Каралеўна Мар'ета». Мар'ета – гэта вечна незадаволеная дзяўчына. Я хачу гэта! Я хачу гэта! Мы можам шмат табе даць, але, вядома, не ўсё. Мы не чараўнікі даражэнькая. Я хачу, хачу, хачу і кропка! Мне ўсё роўна, што гэта немагчыма. Я хачу, хачу гэта, хачу гэта, хачу гэта. Моя малеча, о не, доктора. У королевны приступ прагнасці. Прагнасці? Гэта сур'ёзна? Не, ваша вялікасць, але невядома, як гэта лячыць. Тады мы звернемся да чараўніцы. Заходьте, я ведаю, чаму вы тут. Калі ласка, дапамажыце нам, добрая чараўніца. Ратуйце нашу дачку. Не турбуйцеся. Мы, чараўніцы, валадаем вялікай эмоцій. Я вылечу каралеўну. На наступны дзень Мар'ета паправілася. Набліжаецца твой дзень народзіна, Мар'ета. Я хацела б зрабіць табе казачны падарунак. Ведаеш, што ты хочаш? Я ведаю, што хачу. Чароўную скрынку, якая дасць мне ўсё, што я пажадаю. Нешта такое? Глянь на себе в люстерке, попроси скрынку дать все, что захочешь. Памятай, что ни при яких обставинах ты не можешь докрануться до перстеня. Хочу, каб гэты мізэрны замак павялічыўся. Хай у ім будзе больш дзвярэй ды мноства лесвіц. Яшчэ больш нежаў розных памераў і больш вокнаў з усіх бакоў з гары да нізу. О, а што адбываецца? У мяне галавакружэнне, мы захварэем. Что отбывается? У меня головокружение. Что такое? Что? Моя кухня. Где она? Что? Что отбывается? Что такое? Куда сникли королевские палаты? Я сгубился. Что творится? Где кухня? Я не могу знайсти королеву. Где она?
Калі ласка, дзе король? Королевна Лили, королевна Лола, королевна Ладка и королевна Ладонька. Ой, какие я непригожие. Эй, то я непригожейшая королевна. Я хочу быть непригожейшей. Мою скринку жаданню. Ты носишь мое кольцо. Теперь ты моя. Я хочу тебе жерти. Але я дам тебе шанец. Сними перстенок перед надыходом ночи, и я отпущу тебе. В отворотном выпадку я тебе съем. Марьєта змагалася з перстёнком на протягу усяго дня, але ён не варушыўся. Гэта ледаед вернецца з хвіліны на хвіліну. Дазволь дапамагчы. Я магу дапамагчы. Не кпіць мене! Як ты можаш мне дапамагчы? Я магу зрабіць вось так. О! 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 Ты разбіла перстёнок! О! Я галодны! Покажы мне свою руку! Дзе перстёнок? Дзе? Не-не-не, каліласка! Я ешь мене людоед, каліласка! Я прошу тебе! Привітанне! А дзе твоя скрынка жаданняў? О, я яе згубіла! Я думала, што гэта канец! Шараўніца, я больш нічога не хачу зусім! Пакуль! Я так рада, што ўсё вярнулася на свае месцы! Конец. Я переконана, что Марьєта больше николи не захочет скрынку жаданню. Тата Бобер, ты не был таки дрэны, коли был маленьким. Не, только не я. Я хочу ковалок пирога. А мне хочется крыху шоколаду. Мы так само хочем шоколад. Это цалком нормально и разумно хотеть его, ти не так? Это ж такая смакота. Носить шмат таких історія про запас. Под своїм вялізним парасоном знов збере ён нас. Ті на гори, ті под горой ми навкол його сядім. Для малих бобров і для всіх сябров будь бобер, а победи.